І гаворыць ён вучням сваім: немагчыма, каб не прыйшлі згаршэнні, але гора таму, праз каго яны прыходзяць. Лепш было б яму, каб павесіць яму жоран млынавы на шыю ды ўкінуць у мора, чым меў бы ён згоршыць аднаго з малых гэтых. Сачыце за сабой. Калі брат твой саграшыў супраць цябе, насварыся на яго, і калі навернецца, адпусці яму. І калі б 7 разоў на дзень саграшыў адносна цябе і 7 разоў звярнуўся да цябе, кажучы: каюся за гэта, адпусці яму. І сказалі апосталы Господу: павяліч нам веру. А Господ сказаў: калі б вы мелі веру, як зярнятка гарчычнае, дык сказалі б гэтаму дрэву морвы: вырвіся з коранем і перасадзіся ў мора, і яно паслухала б вас. А хто з вас, маючы слугу аратага або пастуха, калі ён вернецца з поля, скажа яму: ідзі хутчэй за стол? І ці не скажа: прыгатуй мне вячэру і падперажыся ды паслугуй мне, пакуль буду есці і піць, а потым ты будзеш есці і піць. Ці ён дзякуе слузе таму, што ён зрабіў тое, што яму загадана? Так і вы, калі споўнілі ўсё, што вам загадана, кажыце: слугі мы нічым не пазарадныя, што павінны былі зрабіць, зрабілі. І сталася, калі ішоў ён у Єрусалім, праходзіў між Самарыяй і Галілеяй. І калі ўваходзіў у адно паселішча, перанялі яго 10 чалавек пракажоных, якія сталі здалёк і крычалі ў голас, кажучы: «Ісусе, вучыцель, памілуй нас». Ён, як убачыў іх, сказаў: «Ідзіце, пакажыцеся вашым святарам». І сталася, што калі яны ішлі, ачысціліся. Адзін жа з іх, як агледзеўся, што стаў здаровы, вярнуўся, моцным голасам славячы Бога, і ўпаў на твар ля ног яго, дзякуючы яму. А быў ён самаранін. І адказваючы, Ісус сказаў: «Ці не 10 было ачышчаных? І дзе ж 9? Не знайшоўся з іх ніхто, хто б вярнуўся, каб аддаць хвалу Богу, акрамя гэтага чужынца. І гаворыць яму: устань, ідзі, вера твая выратавала цябе». І запытаны фарысеямі, калі надыдзе валадарства Божае, адказваючы, сказаў ім: «Валадарства Божае не прыйдзе відавочна, і не скажуць: вось тут або там. Вось жа валадарства Божае унутры вас ёсць». І гаворыць вучням: «Прыйдуць дні, калі вы будзеце прагнуць бачыць хоць адзін дзень Сына Чалавечага і не ўбачыце. І скажуць вам: вось тут або вось там, не ідзіце і не шукайце. Бо як маланка, ззяючы з-пад неба, асвятляе тое, што пад небам, такім будзе і Сын Чалавечы ў дзень свой. Але трэба, каб ён перш многа перацярпеў, ды быў адкінуты гэтым пакаленнем». І як сталася ў дні Ноя, так будзе ў дні Сына Чалавечага. Елі і пілі, жаніліся і замуж выдавалі, аж да дня, калі Ной увайшоў у каўчэг, і прыйшоў патоп і выгубіў усіх. Падобна, як сталася ў дні Лота, елі, пілі, куплялі, прадавалі, садзілі, будавалі, аж у дзень, калі Лот выйшаў з Садома, паліліся з неба дажджом агонь ды серка і выгубілі ўсіх. Так будзе ў дзень, калі Сын Чалавечы аб'явіцца.
У той дзень, хто будзе на даху, а прылады яго дома, хай не сыходзіць, каб іх забраць. І хто на полі, хай таксама не вяртаецца. Памятайце пра жонку Лота. Калі б хто стараўся душу сваю зберагчы, загубіць яе, а хто загубіць яе, той ажывіць яе. Кажу вам, у тую ноч будуць удвух на адным ложку, адзін будзе ўзяты, а другі пакінуты. Дзве будуць малоць разам, адна будзе ўзята, а другая пакінута. Двое будуць у полі, адзін будзе ўзяты, а другі пакінуты. Адказваючы яму, яны кажуць: «Дзе, Господзе?» А ён сказаў ім: «Дзе будзе цела, там збяруцца і арлы».